Можно тогда еще раз питание? Якось костел ставится до, скажем, такого гаряченького тренду, як білоруські вишиванки, які зараз виходять у моду. Ну, якби орнамент, да, поганські штучки, але пригожа, національно, по-білоруську. Такі більш... Це питання біскупа? Мусить до біскупа. Як ставіцца касцёл? Ну, ведаем, што ўвогуле касцёл ў нашай краіне это той інстытут, які вельмі клапатліва адносіцца да культуры, да, нашай краіны, да яе традыцый. І думаю, што вышыванкі это адна з частак нашай культуры, самабытнасці, скажем так, самасвядомасці нашай краіны. Таму, ну, цяжка тут заўважыць нейкія духоўныя, скажем так, аспекты ў гэтым трендзе, але я думаю, што это, калі гэта спрыяе умацаванню такой свядомасці таго, кім мы ёсць, да, у якой краіне мы жывем, калі гэта частка нашай культуры, якую мы, прынамсі, такім чынам пачынаем шанаваць. Думаю, што это вельмі добрая справа. Бо тое, чаго нам, на жаль, вельмі часта не хапае, гэта цаніць сваю самабытнасць, цаніць сваю культуру, цаніць сапраўды тыя шматлікія каштоўнасці і дары, якімі у гэтую краіну, гэтых людзей надзелі Бог. Таму гэта вельмі добра, што мы ўсё ж такі да сваёй традыцыі, да сваёй культуры вяртаемся.